Па матывах народнай казкі і не толькі. Зала музея гісторыі беларускага кіно стала пляцоўкай для айчыннай анімацыі і ператварылася ў казачную мульцікраіну. На выставе стылявыя эскізы. У аснове экспазіцыі паказаны раскадроўкі, кадры з гатовых фильмов. Это панорама белорусского кино нескольких десятилетий, потому что как ветеран Алла Анатольевна принимала участие в создании 20 крупных проектов, среди которых очень значимый цикл уникальных историко-познавательных мультфильмов «Оповесть минулых годов», который создавался много лет, белорусский полнометражный анимационный фильм «Прыгоды Нестерки». У работах Аллы Матюшэўскай прасочваецца адмысловая стылістыка дзіцячага малюнка. Мастацкай з'явай беларускай анімацыі стала стужка «Марк Шагал. Пачатак», прысвечана віцебскаму перыяду жыцця мастака паводле яго аўтабіяграфічнай кнігі. Паколькі не было магчымасці цытаваць карціны майстра, усе персанажы, а іх больш за 50, створаны уяўленнем і фантазіяй беларускіх аўтараў. Это абсолютно самостоятельные художественные произведения, поскольку воспроизводить подлинные работы Шагала было невозможно. Надо было воссоздать его мир, вот эту сложную, так сказать, задачу создания нового мира, в котором бы дух Шагала все-таки жил, присутствовал. Дапаўняюць экспазіцыю тэматычныя інсталяцыі і фотазона, а таксама серыя гульнявых атракцыёнаў, аптычных ілюзій на аснове кадраў і персанажаў з прадстаўленых фільмаў. Персонажи и сюжетов фильмов Матюшэўскай, с которыми можно, грубо говоря, поиграть, которые можно оживить. Гэтымі анімацыйнымі карцінамі захапляюцца і дзеці, і дарослыя. Менавіта для іх падрыхтавана інтэрактыўная гульня, у якой можна прыняць удзел, наведаўшы музей гісторыі беларускага кіно.